Акуліч Кірил, вучень 5 В класа Державної установи адукації сярэдняя школа номер 16 города Борисова імя Івана Владимировича Борисюка. Пятрусь Броўка, калі ласка. У любимой мове родной наской, ах, якія словы, калі ласка! Як звіняць яны сардэчною струною, праз усё жыццё ідуць са мною. Трапіць госць у будзень, а ці ў свята, калі ласка ў хату. Не паспелі сесці пры сустрэчы, як патэльня засквячэла ў печы. Бульба, смажаніна і каўбаска, пакаштуйце, людцы, калі ласка. Хлопец кажа дарагой дзяўчыне, калі ласка, будзеш гаспадыняй. Эх, жыццё збудуем мы прыгожа, усе з табой нягоды пераможам. Гром грыміць, з нябёсамі размова, калі ласка, цёплы дождж вясновы, і не вельмі буйны, і не рэдкі, на сады, на пушчы, на палеткі, на грыбы, на ягады, на кветкі. Калі ласка, наш звярот бясконцы, мы гаворым ранішняму сонцу. Калі ласка, сонца, выйдзі з хмары, радасцю аблашчы нашы твары. Ты ўзнімі з сабою нашы мары. Калі ласка, нашай роднай мовы, шчыра